і, як заўсёды, цягам наступных 30 хвілін толькі пра музыку. І сёння ў нашай праграме мы згадаем гісторыю стварэння чарговага беларускага альбома, і будзе гэта кружэлка Алеся Камоцкага «Дах», што ўбачыла свет у 2006 годзе і што стала сапраўднай падзеяй і засталася ў гісторыі беларускай сучаснай музыкі як адна з самых пранікнёных і з тых, што не проста на гады, на дзесяцігоддзі. «Дах» не надакучвае, яго можна смела ставіць на паўтор. Уважлівага і ўдзячнага слухача абавязкова напаткае радасць ад адкрыццяў штораз новых сэнсаў і зместаў пранікнёных тэкстаў Алеся Камоцкага, прыгожых пачуццёвых прастораў яго музыкі. Схіл у хмарах цяжкіх, пажадана іх абмінуць. Вось мы і шукалі шляхі, змарнаваўшы гэтым вясну. Неба схіл у хмарах цяжкіх, хочацца прайсці паміж іх. Новыя выходзяць шляхі, зводзяць нас са звыклых старых. На зямлі так цесна таму, воблакам раблюся сівы. Развітальна вас абдыму, каб хутчэй забыцца зусім, каб ляцець без думак у свет, з вышыні зірнуць на свой дом, зразумець, што робіць сусед, і нарэшце скончыць дажджом. Прасторай мой лёс ні на што не хоча зважаць. Лета ад зямлі да нябёс выпускае сонца гуляць. Вечар непрыкметны прыйшоў, быццам я яго не чакаў. З назбіраных небам дажджоў на зямлю ніводзін не ўпаў. На зямлі так цесна таму, воблакам раблюся сівы. Развітальна вас абдыму, каб хутчэй забыцца зусім, каб ляцець без думак у свет, з вышыні зірнуць на свой дом, зразумець, што робіць сусед, і нарэшце скончыць дажджом. Альбом «Дах» мы сёння згадваем у нашым эфіры, згадваем гісторыю стварэння кружэлкі разам з яе аўтарам і выканаўцам Алесем Камоцкім. Калі эта праца пачыналася, вельмі непросты быў час. Па-першае, крызіс сярэдняга ўзросту, я так лічу, што быў менавіта тады, і ён мне з'едаў увесь вольны час, а вольнага часу ў мяне заўсёды па жыцці было многа, так што ён проста еў мяне з сярэдзіны, гэты крызіс сярэдняга ўзросту, і былі нейкія жыццёвыя непрыемнасці, цягнула ў нейкую дэпрэсію, вярнула, і мне хацелася ад гэтага неяк адбіцца, адбараніцца і нешта зрабіць для таго, каб яна не паглыблялася больш. І гэта магло быць толькі адным. Мне трэба было нейкага поспеха, хоць бы невялікага, нешта зрабіць, каб у мяне нешта было таго, што да гэтага не было. І я вырашыўся на тое, што да таго, спяваючы толькі пад гітару і баючыся ўсіх гэтых рытм-секцый, панічна баючыся барабанаў усякіх, я ўсё-такі ўзяўся за тое, што я папрасіў музыкаў, і альбом это быў запісаны так, што музыкі ні адзін не сустракаўся з другім, яно пісалася толькі па адным, яны ў студыю прыходзілі, і я выбіраў, хто мне будзе іграць, хадзіў, слухаў, як яно што гучыць, у каго як он іграе, прасіў.
я ж не умею написать нотами там партитуру, то есть я прапановваў музыкантам нешта такое, чтоб я хацеў, нешта что-то напівалася, неяк что-то нейкія там чарнавікі рабіліся нейкія такія, і у нейкім сэнсе это была авантура, конечно, але по выніку аказалася, что эта авантура сталася, як я лічу, самым нармальным з моих альбомчикаў. Проста ўбачыць неба, цяжка ў яго паверыць, проста кагосьці ведаць, цяжка кахаць без меры, вызначыць меру проста, ды не заўсёды варта ведаць дакладна кошты думкам, што прыйдуць заўтра. Прыслухайся, пра што пяе струна, у час, калі матыў расплюшчыў вочы, нам вельмі важна добра пачынаць, але важней своечасова скончыць. Мудра не ведаць лішніх, глупства паспець усюды, мудрае дасць нам звышні, глупствам адораць людзі. Хочацца быць патрэбным, хочацца жыць іначай, цяжка паверыць небу, лёгка яго не бачыць. Прыслухайся, пра што пяе струна, у час, калі матыў расплюшчыў вочы, нам вельмі важна добра пачынаць, але важней своечасова скончыць. Прыслухайся, пра што пяе струна, у час, калі матыў расплюшчыў вочы, нам вельмі важна добра пачынаць, але важней своечасова скончыць. Спочатку, конечно, записываліся барабаны, і это быў Анатоль Каляда. Вельмі класна, з першага захода ўсё пісалася. Дарэчы, і ніхто з музыкаў не рабіў там по 1000 дубляў. Тады Валера Башкоў запісаў баса. Это ввогуле Валера, это ввогуле завод по вытворчасці басовых гукаў. Пасля, значыцца, Олег Иванович и Олег Змушка отыгралі гітары. І тады ўжо пашло всякое вот это вот меладычнае. Вельмі много зрабіў Шувалов Саша. Вельмі много баянаў. Тады нечакана для мяне ўзнік Дзяніс Сухі. І отыграў там-сям на мандаліне, і это было вельмі прыгожа. Ксенія Мінченко, якая в одной песне просто пришла, подпела трошечки. Другое, это все это ластаўкі такія, якія пролетали мимо. Вось, але дали свайго каларыту. Ці Войцюшкевич, які тут написано Войцюшкевич духовые, ён на акаріне в самом конце дувануў 10 нот. И это было вот так само ластаўка такая. Сазонов Саша, ён, конечно, заляпіў усе дыркі сваімі перкусіямі, і на Перасецкай, якая пачала іграць віоланчель.
але пасля добавилась яшчэ Юля Глушыцкая прыйшла і сыграла яшчэ одну віоланчель. І тут нават прыйшлося трошкі выбіраць, але это было цікава. Канешне, вельмі вялікая дапамога Олега Чижика. Ён тады гукарэжысёр быў і гэтага альбома, і тады яны з Сашам Сазонавым такую студыю «Хата» называлася, «Хата». Мне страшэнна падабалася, што у іх студыя называецца «Хата», у мяне альбом называецца «Дах», а выдаў я на фірме, якая тады называлася «Аист». Ну, не бусел, правда, но «Аист», ну, але ўсё роўна, где-то ўсё адно да аднаго, неяк да кучы, а я, як чалавек, ва ўсякія не верыў у капіталізм і камунізмы, а ў всякія сімвалізмы все-таки, ну, не ўсе ізмы мне чужыя, скажем так. І вот гэтыя ізмы тут якраз дзейнічалі такія, якія мне дапамагалі, скажем. Горад не пазнаў мяне сягодня, моўчкі я мінаў яго завулкі. Выйсця вельмі доўга не знаходзіў і блукаў, шукаючы прытулку. Горад мой, вораг мой, адпусці мяне дамоў, я ў вокнах тваіх вуліц свет шукаю. Горад мой, вораг мой, многа дзён, хвілін, гадоў, ты мяне як суразмоўца не цікавіў. Хочаш, я скажу табе на вуха, кім ты мне прысніўся гэтай ночы. Горад, я хачу, каб ты паслухаў, дай мне зазірнуць табе ў вочы. Горад мой, вораг мой, адпусці мяне дамоў, я ў нетрах тваіх вуліц час губляю. Горад мой, вораг мой, колькі дзён, хвілін, гадоў, ты ўвагі на мой голас не звяртаеш. Откати свои машины, дай моим слядам спокойно легче. Ладжу я с тобой не лепшим чином, але тут ужо як удаецца. Город мой, вораг мой, отпусти мяне дамоў, я ў метрах твоих вуліц сэнс губляю. Город мой, вораг мой, шэраг дзён, хвілін, гадоў, неўмольна ў тваім чэраве знікае. Вельмі цяжка ён яшчэ пачынаўся в тым плане, што мы запісалі, ўжо ўвесь матэрыял быў запісаны, селі зводзіць, пасядзелі, разы два пасядзелі, пазводзілі і моўчкі разышліся, і я ўжо думаў, і не буду я яго зводзіць, таму што не атрымлівалася. Не атрымлівалася катэгарычна і катастрафічна, не атрымлівалася. І, ну, я не помню, некалькі тыдняў мы не размаўлялі з Олегам Чижикам, але пасля тут мне прыйшла ўсё-такі ў галаву эта думка. Саша Сазонов вельмі многа напісаў перкусій туды, барабанаў панапісаў. І я подумаў, а што калі просто паўбіраць вот этих, і карацей мы добры десятак трекаў просто выкінулі. І як выкінулі, то работа і пашла. І я з той пары зразумеў, што да таго я думаў, што словы это толькі інструмент, а тут я зразумеў, што і якасць музычнага твора вызначаецца не колькасцю працы затрачанай на стварэнне гэтага твора, а просто нейкім паспяховым размеркаваннем нотнага матэрыялу і адкіданнем, як у скульптара. Скульптары працуюць, як бяруць каменя, адсекаюць усё лішняе, так і мне прыйшлося трохі вывернуць этого граніту
и оказалось все нормально. И побегла у нас работа, и хутенько мы все зрабілі. Ну, не скажу, что хутенько. Там была такая еще мулька, что я сказал, что долговато мы працуем, и сказал, что я не буду галиться, покуль не доробім мы это до конца. Ну і карацей, я не галіўся сапраўды, пакуль мы не дарабілі это все до конца, і у меня выросла здаравенная барада. Я яе трошки уже пачынаў уже трохи так краешку подправляць уже, але барада была нормальна. Вось. І нават я думаю, что калі які-небудзь п'яны вернік насустрач ішоў бы, так ён бы мог і батюшка благослови на мне сказаць. Твой човен той, што плыў вадою чыстай, без пэўнай мэты моўчкі рэзаў хвалю, ажно пакуль яго рукой празрыстай не ўзяла ў свае абдоймы далеч. Ці ён цяпер ці мае капітана, ці смела паглядае на глыбіні, ці як даўней губляецца ў тумане, ці як пасля імклівы і няспынны. Ён больш, чым ёсць, яго не менш, чым многа. Паўсюдны ён там, дзе ёсць паветра. І непатрэбнай лічыцца дарога, і ні аб чым не сведчыць кіламетры. Вакол вада і берага не бачна, ды мне пакуль не хочацца на бераг. За яснасць неба я ветрам удзячны, а небу удзячны быццам бы за веру. Вакол вада і берага не бачна, ды мне пакуль не хочацца на бераг. За яснасць неба я ветрам удзячны, а небу удзячны быццам бы за веру. Как раз вот этот вот альбом даў штуршок да іграння канцэртаў таких, ну, з музыкантамі. Не так, як я прывыкшы быў, што просто пад гітару і ці Олег з мушкам мне дапамагае, і больш нікога няма. Ну, знайшоў смак у гэтых канцэртах, доўга даволі граў такія канцэрты, а пасля апошні быў сыграны такім складам канцэрт 24 лютага 2014 года. Я нават помню, ну, это быў на дзень народзінаў маёй мамы. Вот как раз, но это не специально, это выпадково супало. И после этого мне як отняло. Я что-то не играл. Я все собираюсь снова вернуться до этого. И я думаю, что это, конечно, отбудется, але может быть не на этом тыдне, конечно. Все ровно была ты, мне докором твое имя. Я на ім быў распяты, але выжыў і ачуняў. Недарэчныя згадкі мне спакою не надаюць. Пачынаю спачатку, але ўжо для другіх пяю.
неба мой позірк, а ў небе ясней, ясней, ды па ім ветер ходзіць напярэдадні злых завей. Кожны дзень новай сілай абуджае даўнейшы сум, той, што як мы лічылі, тагачасна навек заснуў. Всё роўна была ты, мне дакорам твоё імя, я на ім быў распяты, але выжыў і ачуняў. Недарэчныя згадкі мне спакою не надаюць, пачынаю спачатку, але ўжо для другіх пяю. Практычна няма такіх песень, якія я спяваў і не надрукаваў. Это тое, што я пісаў для другіх людзей, скажам, то большасць іх не дашла да друку. А тое, што я пісаў для сябе, то ўсё надрукавана. Просто што я калі пішу песні, ад сябе я это патрабую, а ад другіх хацелася б, каб песня, ну так бывае, што песня як песняй нагучыць, і там, ну, выканаўца, абаяшка такі, музыка яшчэ там, і хібіны тэксту нейкія хаваюцца, і быццам бы праспявалася это ўсё. Але бывае так, што надрукуеш на паперы быццам бы нармальнай песні тэкст, а ён не чытаецца, і ён не цікавы. І калі не ўлічваць, што это ўсё-такі песня, то як тэкст, як верш, ён ніякі. Я стараюся, каб тое, што я пішу, выглядала аднолькава і на паперы, і у гучанні. Вось, вельмі хачу. Хаця тут вельмі многа такіх тонкіх такіх рэчаў, на якіх, ну, можна пісаць цэлыя філасофскія трактаты. Я прымаю вясну невялікімі часткамі, адчыняючы вокны шырока на досвідку абуджэння чакання, знаёмыя казкі, што была ў паўсні, ад апошняе восені і спрасоння непрыбраная вясна. Сёння з раніцы зламала мой спакой, я расплюшчу вочы, каб цябе пазнаць, і пайду, калі паклічаш за табой. І спрасоння непрыбраная вясна, сёння з раніцы зламала мой спакой, я расплюшчу вочы, каб цябе пазнаць, і пайду, калі паклічаш за табой. Я прымаю цябе невялікімі часткамі, адчыняючы сэрца шырока на досвідку, але ты застаешся заўсёды ў казцы, што жыве ў паўсне да апошняе осені. І спрасоння непрыбраная вясна, сёння з раніцы зламала мой спакой, я заплюшчу вочы, каб цябе пазнаць, і пайду, калі паклічаш за табой. І спрасоння непрыбраная вясна, сёння з раніцы зламала мой спакой, я заплюшчу вочы, каб цябе пазнаць, і пайду, калі паклічаш за табой.
і спросоння непрыбраная вясна. Сёння з раніцы зламала мой спакой. Я заплюшчу вочы, каб цябе пазнаць, і пайду, калі паклічаш за табой. І спросоння непрыбраная вясна сёння з раніцы зламала мой спакой. Я расплюшчу вочы, каб цябе пазнаць, і пайду, калі паклічаш за табой. Ну, як бывае, некаторыя людзі кажуць, што это вот вершы, вот я не сам их пишу, это моей рукой, быццам кто-то вадзіў там это все это. Ну, я думаю, можа, іхнімі руками хто і вадзіў, маімі руками ніхто не водзіць. Я саджуся і пишу, сябруючы з галавой ці не сябруючы з галавой, неяк засынаю, прачынаюся, нешта мроецца мне, я злетаю на нейкую хмарку, мне кайфы нейкія такія ад словаспалучэнняў, якія знаходзяцца нарэшце. І самыя вялікія, ну, мае вот это задавальненне ад таго, што я зрабіў, это калі ў мяне два словы стыкуюцца неяк. Ну, цяжка пра это расказваць, але такога ўражання, што это мне хто-то напеў, я не буду гаварыць. Это я сам придумаў, это я сам, мало таго, это вымучыў. Альбом «Дах» — это маё лекі мае, это моя тэрапія от вот этой меланхолии, от этой депрессии, якая хотела до мяне прийти, мяне з'есці. Дзякуючы тому, что я узяўся і зрабіў гэты альбом, ён абсолютно не депрессивны, і не скажешь, что яго рабіў чалавек, які уцікаў гэтымі момантамі от такой страшной депрессухи. Ну, вот неяк так. Раптоўна канчаецца вечарам, успамінам становіцца дзень. На імгненныя кропелькі вечнасці разлятаецца шэраг надзей. І тады аж да самае раніцы мае думкі шукаюць цябе, і міжволі губляюцца ў памяці, калі зноў пачынаецца дзень. Далёкае, далёкае, не ўбачыць, не пачуць. І зноў цябе далёкае, я сніць і сніць хачу. Не грашу спадзяваннямі, я старанна планую працяг, але мары жывуць па-за планамі, па-за межамі сэнсу жыцця. Толькі сны паспяваюць за мроямі, толькі ночы яны найбліжэй. І здаецца, што здзейсніцца здолеюць, але зноў пачынаецца дзень. Далёкае, далёкае, не ўбачыць, не пачуць. І зноў цябе далёкае, я сніць і сніць хачу. Сёння ў нашай праграме мы разам з Алесем Камоцкім згадалі гісторыю стварэння яго альбома «Дах». Альбома, які ўбачыў свет у 2006 годзе і які ўжо, безумоўна, гісторыя сучаснай беларускай музыкі. Гісторыя прыгожая і вельмі таленавітая.